мы остаемся на этом канале, и я рад представить модератора Татьяну Нядбай, мою почти землячку из Полоцка, все-таки Витебская область, значит, почти земляки. Татьяна поэт и переводчик. Я не знаю, Татьяна, вы были старшиней белорусского ПН-центра или еще им оставляете, расскажете сейчас сама, но так случилось, что последние 3 недели мне приходится очень много общаться с представительством немецкого ПН-центра и европейского ПН-центра, особенно в рамках недавно прошедшей книжной выставки, и тех премий, которые они прямо одну за одну передают нашим писателям, поэтам, журналистам, и всегда слышу от них слова поддержки в адрес ваш, в адрес ПН-центра, в адрес всех пишущих людей Беларуси, поэтому очень рад передать вам права модератора на следующий час. Успехов. Добрый день всем. Скажите, калі ласка, ці у нас все панелисты уже есть? Ну, скажем, те, кто есть, все ваши. Добра. Тады давайте так, я, может быть, пачну прадстаўляць тых, каго я ведаю, хто павінен быць. Прашу панелістаў таксама ўключыць камеры. З таго, што я бачу, ёсць Андрей Курэйчык, сябра беларускага ПН, ёсць Андрей Дурэйка, ёсць мастак Андрей Дурэйка, ёсць Дмітрый Строцаў, паэт, таксама сябра беларускага ПН, ёсць паэтка Дар'я Ліс, павінен яшчэ быў быць Андрэй Адамович, я яго не бачу, і павінна былі быць Юля Тимофеева і Антон Бахревічем. Андрей, калі гэта ты, то ты ёсць? Ёсць, выдатна. Андрэй Адамович, таксама сябра беларускага ПН, паэт, празаік, один з пераможцаў прэміі Гідройца. Сябры, ну у нас такая тэма, як паўплываў, відавочна, што паўплываў апошні год на ваше жыццё, але паколькі мы тут літаратары, дзякую, Андрэй, прывітанне, прыемна цябе бачыць, паколькі мы тут літаратары сабраліся і творцы, калі не літаратары, то мастакі, то маё пытанне я скарэктую яшчэ ў такі бок, якім чынам гэты год паўплываў на вашу творчасць. Было б вельмі крута, каб вы таксама перад тым, як адказваць на гэтае пытанне, сказалі, калі вам будзе комфортна, канешне, пра гэта сказаць, пра сваё месцазнаходжанне, таму што, можа быць, гэта таксама важна для творчасці і каб зразумець, як вам пішацца, ці вы ў Беларусі, ці не ў Беларусі, лепш ці горш, астрэй ці не. Можа быць, тады пачнем з Дмітрыя Строцава, бліжэй па маім раскладзе карцінак. Дмітрый, ты бліжэй да мяне, таму запрашаю цябе ўзяць слово першае. Я в Москве, и в ближайшие дни собираюсь в Скандинавию, в Норвегию и Швецию, где меня ждут высокие награды писательских организаций, где будет премьера спектакля по моим произведениям, написанным в 2020 году. А як можаш, калі ласка, адказаць тады на пытанне, адначасова пачаць ужо адказваць, як гэты год паўплываў на твою творчасць, ці знаходжанне не ў Беларусі табе дапамагае, ці ты не губляеш адчуванне рытму жыцця беларускага? Таму што я буду правакаваць трошкі ў сваіх пытаннях. Я адчула такое меркаванне, што месяца хапае пасля выезда з Беларусі, каб пачаць губляць вот гэта скурай тое, што мы адчуваем унутры краіны, страх, параною, таксічнасць некаторых рэчаў. Вот хапае месяца, каб страціць гэтае адчуванне. Вот як ты думаеш, ці ты так згодзішся з гэтай думкай, і ці адбіваецца гэта на тваёй творчасці? Ну, я все-таки не уехал, да, и после поездки в Скандинавию у меня есть намерение вернуться домой. Вот. Но в силу своих обычных творческих каких-то обстоятельств я очень много езжу, и всегда, когда я выезжаю больше, чем на неделю, у меня вот возникает вот это вот какой-то внутренний вопрос, да, все равно он возникает. Сейчас я путешествую уже, наверное, около 2 месяцев, то есть мы с тобой встречались в
Чехии. Это было совершенно замечательно. Я бы, конечно, очень хотел не потерять какой-то полноты связи, переживание себя в ситуации, да, в какой-то, ну не знаю, буквально тактильной близости к Беларуси, к белорусам, ко всему происходящему. Вот. Ну, видимо, у меня нет такого уже последовательного опыта отчуждения. Что касается событий прошлого года, то, конечно, сначала была пандемия, то есть и у меня было какое-то такое настроение, состояние говорить из этого опыта. Это были какие-то такие очень, на мой взгляд, удачные лирические погружения в себя. Вот. Но с июня месяца я попал в общий поток, да, событийный, энергетический, и уже у меня пошли какие-то тексты, отклики, высказывания, которые, ну, сейчас, особенно уже с дистанции, понятно, что они свидетельствуют о том, что я полностью включился. Вот. С августа месяца я практически ежедневно писал какие-то поэтические реплики, тексты. Собственно, это была одна из форм моего участия в белорусских событиях, в белорусской трагедии. Здесь и опыт участия в каких-то маршах, в каких-то акциях солидарности. Это было, конечно, связано и с моим похищением, и с моим пребыванием на Крестиной в Жодино. То есть это какой-то колоссальный опыт не только для меня, для всей Беларуси, для всех художников, поэтов. То есть я сейчас закончил текст для польского издания, где говорю о том, что обстоятельства каким-то образом не принудили, да, как бы это сказать, побудили белорусов вступить в новый общий текст. И особенно это видно на примере того, что и как писали поэты, литераторы, как строили свою какую-то практику музыканты, там, деятели там, театрального искусства. Мы оказались в одном тексте, который больше каждого из нас и в меру сил как-то добавляли свои голоса. Дякую вялікі. Андрей, может быть, подхопишь, возьмешь слово? Так, ну попробую. Тоже, конечно, год полностью поменял жизнь мою. Я нахожусь в Хельсинки сейчас и мотаюсь между Хельсинки и Братиславой. В Братиславе я преподаю, а в Хельсинки делаю новый спектакль и арт, такую инсталляцию, посвященную политическим нашим заключенным. Я надеюсь, что в конце этого месяца здесь, в Доме музыки, в центре Хельсинки, мы ее покажем. И будет премьера на финском национальном радиоверсии этой пьесы. Я, конечно, никогда в жизни столько не посвящал себя политическому искусству. Здесь согласен с Дмитрием. До этого жизнь была более направленной на такой чистый или арт, или интертеймент, а тут оказалось невозможно стоять в стороне. И учитывая, что я являюсь членом Координационного совета Беларуси, мне пришлось выехать из страны ровно в то время, когда выехал Павел Павлович Латушко и Светлана Алексеевич, и по тем же ровно причинам. Вот, и сейчас уже, когда Маша Колесникова и Максим Знак получили по
какие-то невероятные, гигантские эти сроки за в общем, это дело. Стало понятно, что возвращение пока не грозит нам всем, кто вписался в эту историю. Вот, это с одной стороны. С другой стороны, конечно, я открыл для себя мир, потому что часть времени я провел в Африке, часть времени в Украине, часть времени в Европе. И каждый раз я сталкивался с каким-то невероятным количеством удивительнейших людей, столько новых вот именно человеческих открытий, сколько было у меня за этот год, не было очень давно, да, когда сидишь дома, в комфортной атмосфере пишешь и просто там какие-то обычные премьеры, вечера, это одно, а когда ты находишься в состоянии постоянного приключения, это совершенно другое ощущение. У меня все еще разделена часть семьи, то есть часть удалось вывести, часть еще в Минске, и это тоже большая для меня проблема. С другой стороны, я пытаюсь не отрываться. Я сделал видеоблог, который как-то для меня самого неожиданно набрал популярность. Сейчас уже в тройке самых популярных политических этих видеоблогов. И там идет постоянное общение. То есть это позволяет мне находиться и решать вот эту проблему оторванности, потому что столько, сколько мне пишут, и мы находимся в постоянном диалоге. У меня тоже такого никогда не было, даже в Беларуси. Мне казалось, что в Беларуси, теперь я понимаю, я был более оторван от каких-то простых проблем, чем находясь далеко. Я сделал два проекта. Один такой проект «Солидарность. Обиженная Беларусь» называется. Это пьеса непосредственно о событиях революции. И она там в разных формах дискуссий, читок, спектаклей, презентаций прошла там почти по 40 странам и на 30 языков переведена. И, в общем, это было очень интересно. Тоже огромное количество информации именно из-за рубежа. Такого у меня не было, потому что я занимался кино. Кино больше направлено на наш рынок, российский, там, украинский, белорусский, а тут совершенно другое ощущение. И вот сейчас новый проект «Голоса новой Беларуси», это документальная пьеса, то есть это исключительно, там ни одного моего нету слова, это собранные материалы, судебные документы, интервью и какие-то письма, которые там отобраны. И сейчас это около 20 историй, там и известные люди, как Статкевич, Колесникова, Витольд Ашурок и многие другие. Так и вообще никому неизвестные люди. Ну, для меня здесь не в этом был вопрос, а вопрос показать диапазон. Как вообще эта наша революция, это огромная, затронула самые разные слои общества и какая реакция белорусского общества была на это все. Вот сейчас этот проект развиваю. Конечно, не хватает общения с белорусами, поэтому я очень рад с белорусами, то есть я имею в виду вот по блогу, да, а по творчеству, потому что сейчас вот в творческом плане я общаюсь почти на 100% с иностранцами. Поэтому, если будут какие-то возможности где-то увидеться с белорусскими коллегами, кроме как на Конгрессе, я буду очень рад. Вот, не хватает этого. А так, а можна я удакладнюю? Вот ты сказал, что ты з'яўляешься сябрам Координационного совета. Вот, может быть, ты можешь рассказать штосьці про свой доробок у Координационном совете? Что удалось за этот год сделать? Да, у нас такая сложная история с Координационным советом, потому что у нас часть людей все еще в Беларуси. Мы не можем слишком быть остры и активны, потому что немедленно, на прошлой неделе вот буквально задержали. У нас и Ксения Луцкина, которая журналистка, у которой болезнь там мозга, ее мучают, и, естественно, там все 16 человек задержаны, еще какое-то количество на свободе, но они просто там под колпаком, и поэтому мы очень стеснены в какой-то публичной деятельности. При этом мы каждую неделю проводим наши встречи и собственные, и со Светланой Тихановской каждую неделю, и вырабатываем какие-то подходы, с одной стороны, делаем документы. То есть у нас очень много переписки не публичной с Европарламентом, с какими-то там серьезными этими, где мы объясняем проблемы и просим ту или иную помощь, опираясь на авторитет Координационного совета, моральным главой которой все равно является Светлана Алексеевич, как ни крути. Вот. И поэтому вот работа такая.
просто мы не понимали, честно говоря, в какую серьезную историю мы ввязываемся все. На тот момент, это было 16, 17, 18 августа, да, была одна атмосфера, и мы все как бы вошли в надежде, что вот сейчас начнутся эти самые переговоры, и мы как-то цивилизованно разрешим этот конфликт. И ради этого этот совет создавался. Не ради того, чтобы власть какую-то брать, кто там, Светлана Алексеевич будет власть брать или я, смешно, а для того, чтобы мы очень цивилизованно как-то провели переговоры и разрешили, ну, куда-то дальше эту ситуацию. Вместо этого, видите, переговоров не случилось, случился удар по голове, очень серьезный, атака жесточайшая, запугивание, разгромы, погромы. И поэтому мы сами для себя неожиданно оказались вот в такой ситуации, когда у нас часть наших членов в заложниках, часть, видите, надо вызволять Машу, надо вызволять Максима, непонятно, как это делать, часть за границей, часть в Беларуси. И это все невероятно осложняет нам работу, но мы продолжаем очень активно все равно действовать, хоть и не так публично, как могли бы, если бы у нас или все были за границей, как в Дякую, да, других да. Ну, зрозуміло, да. как в штабе. Вот такая ситуация. Зрозуміло, дякую вялікі. Дар'я Ліс, тады, можа быць, табе слова, калі ласка, калі зноў-такі пытанне, на якое хочаш адказваць, хочаш не адказваць, тут кожнаму як камфортна, ці ты ў Беларусі, ці не, і як гэты год паўплываў на твою творчасць, і ці адчуваеш ты боязь, калі не ў Беларусі, адарвацца ад кантэкста. Всем прывітанне, всем добрага дня. В Беларусі я ў Залесі або паўночных Афінах, як іх называў Міхал Кляпас-Агінскі. Ведаеце, я зразумела апошнім часам Агінскага, зразумела яго жаданне жыць на некалькі краінаў, таму што падчас цяжка знаходзіцца ў Беларусі без такіх глыткоў свежых паветра, без абмену думкамі, без вандровак. Як змянілася маё жыццё? З аднаго боку, можна сказаць, што тое ж. Пачала пісаць зноўку вершы, я зноўку пішу кнігі, і я зноўку пачала займацца замежнымі мовамі. Ну, вось, напэўна, так. Такі сціплы даробак, але ўсё ж. То бок цябе гэты год хутчэй натхніў на такое самаразвіццё, на творчасць? Мяне гэты год і натхніў, і засмуціў, чымсьці парадаваў. Некаторыя людзі прыемна здзівілі, некаторыя людзі расчаравалі, з некаторымі людзьмі я не буду больш ніколі вітацца і сядзець за адным сталом, як ёсць. А што ўдалося напісаць за гэты год? Ну, бадай, вершы. Зноўку пачала пісаць кнігу. Зноўку, зразумела, не толькі Агінскага, але вось такое пачуццё, ведаеце, я зразумела крышачку больш сваю прабабулю, якая жыла паміж дзвюма войнамі, якая жыла на мяжы, на памежжы ў заходняй Беларусі. І вось такое пачуццё, адчуванне нейкага перад 39-го года, вось это тое, што са мной апошні год. Зразумела, дзякуй. Да нас далучыліся таксама Юля Тимофеева і Альгерд Бахарэвіч. Юля, віншую цябе з нядаўнай перамогай у прэміі Шэрмана. І, можа быць, ты магла б зараз адказаць на гэтае пытанне, наколькі табе, ну, вядома, з табой вядома, з Альгердам, што вы жывеце за мяжой, гэта публічная інфармацыя, таму я ўжо не буду вас пра гэта пытацца. Вы ўжо год жывеце практычна за мяжой. Раскажыце, калі ласка, як вось за гэты год ці вы адчуваеце, вот ведаеце, зноў-такі, я казала, што буду правакаваць, а закіну зараз такое, што вот ёсць такая думка іранічная, альбо не іранічная, альбо злая, што няма найлепшых патрыётаў Беларусі, чым тыя, которые жывуць за мяжой. Вот як бы вы да гэтага паставіліся, і як вы адчуваеце сябе, ці вы адчуваеце гэты рытм беларускага жыцця, ці у вас з'яўляецца гэтая злосць, которая з'яўлялася, калі ты знаходзішся ў краіне, калі ты штодня ў гэтым такім безвыходным, як бы, перабываеш в стане? Я не ведаю, хто пачне. Я? Да, пачні, Юля. Да. Ну, гэта ж пытанне да цябе было. Ну, там было мы. Так, сапраўды, мы ўжо амаль штогод, 20 лістапада будзе год, як мы жывем не ў Беларусі, як мы жывем у аўстрыйскім горадзе Грац, куды нас запрасілі на рэзідэнцыю. Такім чынам ужо амаль 1,5 гады, да, пасля, ну, не 1,5 гады, конечно, больш за год пасля всіх гэтых падзеяў прайшло. Я могу сказаць, што ў Беларусі я не магла пісаць паэзію, напрыклад, я не магла пісаць па-беларуску. У Беларусі у кастрычніку 2020 года я напісала кнігу, якая
такі своеасаблівы дзённік на просьбу шведскага выдавецтва Норстедс. Пазней гэты дзённік выйшаў, мне далі ўсяго 2 тыдні, каб гэта напісаць, і тут у Грацы мне з'явілася магчымасць гэты дзённік працягнуць, дапоўніць, дапісаць жнівеньскія падзеі, але гэта таксама было вельмі цікава. Я пісала гэта не вельмі цікава, вельмі цяжка. Я пісала яго зімой, і перыядычна мне здараліся нервовыя зрывы і гэтак далей. То бок вось гэты посттравматычны стрэсавы сіндром, я думаю, што прынамсі мелі усе. Нехта, можа быць, неяк яго вылікаваў, выехаўшы за мяжу, нехта не. Я думаю, што ў мяне ён, у прынцыпе, збольшага прайшоў, то бок як бы я ўжо не шугаюся ні машын, ні паліцэйскіх за мяжой, гэтак далей. Такім чынам я змагла дапісаць гэту кнігу, яна выйшла ў Нямецчыне, вось рыхтуецца ў Галандыі, таксама пераклад ёсць на літоўскую мову і, магчыма, на іншыя мовы. Таксама я працягвала пісаць вершы па-беларуску. Недавно я пісала невялікі тэкст, вось таксама пра гэта пісанне. Я зразумела, што я пачала пісаць вершы па-беларуску ад пачуцця віны. Таму што мне трэба было штосьці сказаць. Калі мы былі ў Беларусі, то гэта была такая фізічная прысутнасць, гэта была прысутнасць целам, і мне падавалася, гэта было самым важным. Хадзіць на пратэсты, паказваць, што мы супраць, быць з маім народам, скажам так, такімі высокімі словамі. А калі мы аказаліся за мяжой, то гэтая фізічная сувязь абарвалася, і мне падалося, што трэба штосьці сказаць, трэба выкарыстоўваць свае слова. І, у прынцыпе, мы з Альгердам, мне падаецца, гэта робім. Мы далі вельмі шмат інтэрв'ю, мы пагаджаемся амаль на ўсе імпрэзы, так што здараюцца нервовыя зрывы і проста страшна стомленыя. Напрыклад, вось недавно, дзякуючы сітуацыі ў Беларусі, ёсць вялікая таксама цікавасць замежных фестываляў да беларускай літаратуры. Вось мы вярнуліся з Тбілісі, мы паляцелі ў Франкфурт, дзе мы выступалі, расказвалі пра сітуацыю ў Беларусі, разважалі з нашым выдаўцом, таксама Алінай Лісіцкай. Пасля мы паехалі ў Румынію, у Брашу. То бок, напрыклад, Румынія гэта нагул краіна, якая ніколі не цікавілася Беларусю і яе літаратурай. Мы там таксама выступалі, расказвалі. Вось хутка паляцім у Амстэрдам, дзе я таксама буду расказваць пра сітуацыю ў Беларусі, чытаць свае, скажем так, палітычныя вершы. І, натуральна, калі я ўжо сказала пра палітычныя вершы, так як бы я больш павярнулася ў нейкі палітычны бок. І часам, калі замежныя славісты кажуць, ну вось мы б хацелі не толькі палітыку, то я тлумачу, што палітыка, гэта проста моя штодзённасць. Мой брат, ягоная жонка, іхнія сябры з гурта Ірдарат знаходзяцца за кратамі, і наша штодзённасць таксама складаецца з пісання ім лістоў, з размоваў з бацькамі пра тое, як яны там, што ім патрэбна, і так далей, як дапамагчы. Вось я, напэўна, перадам слова Альгерду, ён штосьці дапоўніць. Жыццё ў нас падобнае, таму яму таксама трэба пакінуць. Да, у тебя, конечно, моцны якар у выглядзе брата у турбе. Гэта я разумею, як это можна так, асабліва калі ты адчуваеш, што не можаш нічога з гэтым зрабіць. Так, але, ну, калі казаць пра брата, то, скажем так, мне з братам пашанцавала, у яго вельмі пазітыўны настрой. У прынцыпе, сваімі лістамі з турмы ён падтрымлівае таксама і нас, і маіх бацькоў, і мяне. Мы заўжды з Альгердам чытаем іх у голас, і ён вялікі малайчына, яго жонка Юля таксама. Альгердзе, штосьці можаш адказаць таксама? Добрый дзень усім. Я выбачаюся, што мы трошки пазней до вас далучыліся. Ну так, Юля, у прынцыпе, все вельмі добра про тое, чым мы тут живем і як ход нас змяніў. Я толькі хацеў дадаць, што, па-першае, тут Юля, расказваючы пра нашы падарожжы, яна упусціла Інсбрук, з якога мы недавно вярнуліся, і мы там таксама расказвалі пра Беларусь. Гэта таксама нешта незвычайнае, бо і Аўстрыя раней таксама не выявляла асаблівай цікавасці да беларускай літаратуры, як і Румынія. Вось усё новыя і новыя краіны зацікаўліваюцца беларускай літаратурай. Такой цікавасці на нашай літаратуры не было ніколі в яе.
гісторыі, столькі перакладаў, столькі публікацый, столькі запрашэнняў і, вядома, столькі інтэрв'ю. Я неяк палічыў, што мы з Юляй за гэтыя 11 месяцаў далі больш за 70 інтэрв'ю, то бок можна так, прыкінуць, колькі гэта ў сярэднім выпадае на тыдзень. Мы сапраўды не адмаўляемся зусім ад інтэрв'ю. Што тычыцца літаратуры, то я лічу, што проста, для таго, што адбылося ў жніўні 2020-го, мы проста, беларускія літаратары проста не маюць права пісаць так, як раней, не маюць права маральнага проста зрабіць выгляд, што нічога не змянілася, і мы можам проста сканцэнтравацца на нейкіх сваіх асабістых балячках, быць такімі гуллівымі, іранічнымі. Якби ў краіне адбываецца проста гуманітарная катастрофа, і я лічу, што мы з Юляй вельмі паспяхова выконваем сваю місію. Мы пра гэта выкарыстоўваючы все магчымасці, все пляцоўкі, выкарыстоўваючы медыі, выкарыстоўваючы нейкія міжнародныя форумы, выкарыстоўваючы ўвесь свой сціплы аўтарытэт. Што тычыцца мяне асабіста, то я тут у Грацы напісаў 2 празаічныя кнігі, але пасля гісторыі з раманам «Сабакі Еўропы» я вырашыў, што я не магу так падстаўляць выдаўца і ўсіх тых людзей у Беларусі, якія займаюцца ўсё яшчэ кнігавыданнем. Я вырашыў, што я зраблю электронныя кніжкі. Яны выйшлі у чэрвені. І я бачу, што шмат што змянілася в ўспрыманні літаратуры, то бок все-таки электронная кніга, яна не карыстаецца такім попытам, не атрымлівае такой увагі, як раней атрымлівалі папяровыя кнігі ў Беларусі. Вось, потым я пачаў пісаць вершы, і цяпер вось езджу з Юляй па міжнародных як паэт, і это нейкая новая для мяне пастаць, хаця вершы напісаў заўсёды. Я пачаў пісаць шмат публіцыстыкі, эсеістыкі, якая друкуецца на захадзе. Я пачаў пісаць тэкст па-нямецку. Вось Юля, она зусім мала распавяла пра сваю кнігу «Менскі дзённік». Я лічу, што это проста адна з найлепшых кніг пра беларускую рэвалюцыю, якія выйшлі цягам апошняга году. Кніга сапраўды падаецца, вялікая ўвага, і рэцэнзіі выходзяць, і я не ведаю, ці магчымая гэтая кніга Юліна цяпер па-беларуску. А Юля, я нагадаю, напісала яе па-ангельску у арыгінале, а я пачаў пісаць па-нямецку, напісаў тэкстаў. Адзін з тэкстаў вышыў у газеце «Франкфурт Allgemeine Zeitung», другі вышыў у аўстрыйскім опісе. В прынцыпе, на іх было вельмі шмат рэакцый, вельмі шмат водгукаў. Я напісаў яшчэ ў Менску эсэ пра тое, што ў Беларусі цяпер пануе сапраўдны фашызм, і гэта фашызм 21 стагоддзя. Там гэта цяпер адзін з такіх вядомых маіх. Але вось што тычыцца Беларусі, сувязі з беларускім чытачом, то я все-таки адчуваю, што я яе паціху страчваю, што цяпер самая вялікая ўвага да таго, я пішу, яна все-таки з захаду. І апошняе, што я хацеў яшчэ сказаць, я не ведаю, магчыма, гэта тэма ўжо закраналася сёння, тое, што беларуская дыяспора, наколькі яна цяпер актыўная, наколькі паўсюль узнікаюць нейкія чытацкія клубы. Нас з Юляй таксама часта запрашаюць на паседжанні гэтых клубаў. Гэта проста нейкія групы беларусаў, якія жывуць у самых розных краінах, яны арганізуюць такія меркаванні беларускай літаратуры, нейкіх пэўных кніг, аўтараў. І вось мы з Юляй ўжо ўдзельнічалі, напэўна, можа, пад дзесятак ужо рэчаў я магу прыгадаць, прычым геаграфія вельмі вялікая. Гэта і Канада, і Шотландыя, і Норвегія, і Нямецчына. Вось. Дзякуй, вялікія Гердзі. Я хацела ў цябе запытаць, можа быць, коротка можаш адказаць, а ці не думаў ты выдаць папяровую кнігу за мяжой адразу? То бок ясна, што не хочаш падстаўляць выдаўца, гэта абсалютна зразумелае, але вось сёння сапраўды мы ўпершыню сутыкнуліся з сітуацыяй, калі выехала аж такая колькасць людзей. І вось гэтая цікавасць да літаратуры, якая ёсць, цікавасць да
увогуле беларускага, якая з'явілася год таму, і шмат у чым дзякуючы даваровым гэтым супольнасцям, калі людзі пачалі знаёміцца, даведвацца насуперак гэтаму гвалту, насуперак рэпрэсіям, пачалі шыць, купляць сцягі. Вось, можа быць, яна б у такім, бо сёння мы жывем у свеце, дзе перасылка магчымая, можна замовіць гэта все онлайн, то бок, можа быць, варта было б выдаць па-беларуску за мяжой і такім чынам зрабіць гэта даступным. Новы год хутка, каляды, то бок гэта магло быць добрым падарункам шмат для каго. Ты ведаеш, я думаю, што мы непазбежна да гэтага прыйдзем, все як бы да гэтага ідзе, але наколькі я ведаю, наколькі я бачу, перасылка беларускіх кніг з-за мяжы, яна сутыкаецца таксама з нейкім. За мяжой, напрыклад, з Беластока ў Парыж, у такім сэнсе, таму што шмат выехала, і шмат з тых, хто выехаў, хацелі б мець гэтыя кнігі. Так, я думаю, што гэта неўзабаве здарыцца. Тут і яшчэ і такая рэч, што шмат хто з беларусаў, якія жывуць за мяжой, яны валодаюць замежнымі мовамі. Таму яны чытаюць не толькі па-беларуску, яны чытаюць на замежных мовах, і паколькі ў нас з Юлей выходзіць на замежных мовах, то беларусы іх купляюць таксама і чытаюць. Напрыклад, моя кніжка мне вычым зборнік сёлета ў нямецчыне. Вось, яе, мне здаецца, купляюць якраз перадусім беларусы, а не немцы. І такая ідэя ёсць выдаць вот тыя мае кніжачкі, якія выйшлі ў электронным выглядзе, ў рулетку. Ну, вось тыя, да, стварыць такую сабе друкарню пана Марціна Кухты і... Па-перше, так. І ты мне, вот, Таня, якраз нагадала, я не расказаў, может быть, два слова про гэты аукцыён дабрачынны, які быў арганізаваны Беларускай радай культуры. Пажадана два слова, каб у хвілінку укласціся, прабачце. З маёй электроннай кнігі, вот, Тэатр шчаслівых дзяцей, была зроблена папяровая кніга ў 3 асобніках, і быў праведзены аукцыён, і яна сабрала 200 €, і я вельмі рады, што гэтыя сродкі яны пойдуць на падтрымку планах дзеячоў культуры Беларусі. Дзякуй вялікі. Хацела запрасіць, у нас 3 Андрэі ёсць. Андрэй Дурэйка, можа быць, вы маглі б узяць слова і таксама паспрабаваць адказаць на гэтае пытанне. Добрый день всем. Ну, тут, конечно, доминуют письменники, литераторы, люди, працующие с словом, мастакам, конечно, так само, ой, гэты год, ну, я живу давно уже в Нямецчыне, и, ну, вот, до гэтых падзей беспасрэдна, як бы, удзелу не меў, не быў гэты час у Беларусі, але... Вы вельмі даўно жывеце, так? Ужо ж так, больше 20 гадоў я живу в Нямецчыне. Ясно, што раней я заўсёды бываў у Беларусі, але так атрымалася з-за падзею з гэтым ковідам, з карантынамі, з хваробай сам. Якая весь год, цяпер праз год моя маці цяпер ляжыць у рэанімацыі, так што гэта вельмі дрэнная сітуацыя. Яна, конечно, па-першае, успрымалася праз гэты ковідны погляд, таму што мастакі, конечно, яны больш абмежаваныя, скажем, у гэтым сэнсе больш звязаны з матэрыяльным як бы фактарам. І гэтыя выставы, кан'юнктура на которой была вельмі вялікая ў 2020 годзе, і шмат якіх падзей было як бы анансавана, але не адбылося у Еўропе. Пасля як бы адбыліся ў 2021 годзе. І вось гэтая роля мастака, конечно, она была, напэўна, ну, зноў жа важная, хаця шмат каму з нас прыйшлося выступаць у ролі вось такіх куратараў. Я, напрыклад, у гэтым годзе быў куратарам вялікай выставы ў Кіеве, напэўна, адной з самых вялікіх выставаў у гісторыі Беларусі, сучаснага мастацтва ў Арсенале ў Кіеве. Пасля быў куратарам фестывалю апошняга у Любліне, такого мастацтва ў прасторы публічнай на вуліцы, дзе галоўнай тэматыкай таксама была беларуская тэматыка. Конечно, гэта кан'юнктура, яна з аднаго боку добрая, то, чым мы казалі, што такой зацікаўленасці ніколі не было ў Еўропе да беларускага мастацтва і да літаратуры, да ўсёй культуры. Але, конечно, мы мусім і разумець, што гэта палітычная кан'юнктура, не толькі кан'юнктура культуры, не толькі пластычная. І з гэтым мы будзем мець, напэўна, яшчэ клопаты альбо такі вызов, як гэта можна будзе прадстаўляць беларускую культуру не толькі на падзеях вось такіх жорсткіх, такіх у вобразе такой афяры.
Гэта зусім іншы быў. Ну, я, напрыклад, у гэтых выставах, которых прымаў удзел, іх было таксама з десятак, напэўна, у гэтым годзе. І ввогуле, напрыклад, такая актыўнасць, которая была, я раней праз 13 гадоў вёў такі бюлетень, што месяц выдаваў яго о падзеях беларускага мастацтва за мяжой, і вось у гэтым годзе павінен быў просто спыніць, но папросту не мог сам за это зрабіць. Іх так шмат, што нават, напрыклад, у гэтым месяцы, здаецца, больш як 40 выстаў ёсць у свеце, у которых беларускія мастакі прымаюць. Такой, конечно, ніколі актыўнасці не было. Гэта вельмі пазітыўна. Але як я кажу, што паглядзімо, ну, ёсць, конечно, і іншыя пазітывы, напрыклад, нягледзячы на тое, што краіну шмат хто пакінуў, вельмі шмат. Я, конечно, з гэтым сутыкаюся другі раз у сваім жыцці, 20 гадоў таму была наша генерацыя людзей, которые выязджалі, цяпер яшчэ больш. І тыя самыя пытанні, як бы такі дзяржаве паўстае да маладых людзей. І зноў сутыкаецца з тымі самымі праблемамі, которые былі і больш як 20 гадоў назад. І, конечно, ці удасца, ці не гэтым людзям таксама знайсці сваё месца тут у Еўропе, невядома, это вельмі цяжкае пытанне. Хотя, ну, кажу, что это такое подвоечное адчуванне. З одной стороны, боку мы як бы губляем людей в Беларуси, с другого боку мы находим, открываются новые магчымасці, тых, которых не было, что люди будут учиться у выдатных школах, что люди будут у реальной ситуации выставляться в галереях, и что будет магчымасць на развіцця Беларуси у зусім іншы як бы бок. Але паглядзімо. Потому что, конечно, с тем іншим минусом, с которым я спотыкаюсь, той подел, который сегодня происходит, то, что мы отчуваем с одного бока, конечно, это солидарность, те речи позитивные, о которых мы казали, они так, они есть. Мы, конечно же, их можем бачить. Але той негатив, который вы бачите, то я думаю, что мы можем указать моральный негатив, который был те самые белорусские люди, которые катуют людей, и те самые белорусские люди, которые зусім отхилились в інший бок. Той моральный подел, который у нации повстал, мне здаецца, будет вельмі болючим, вельмі небяспечным. В этом шмат разоў уже гадоў тому назад казалось, когда повставала вся плыня, скажем, этого гламуру, и, конечно, уже попередживали не раз люди культуры, казали про это, что гламур — это радвеснік фашыстовскай як бы ідэі, гэтай фармальнасці, гэтай фейк структуру. Гэта, напрыклад, мяне вельмі клапоціць, і я бачу і па сваіх калегах, і вось, напрыклад, гэта пытанне, як я кажу, апошнім часам для мяне стало такім даволі важным, больш нават маральным, ніж палітычным. Не ведаю, як гэта, можа, гэта, конечно, суб'ектыўнае, ну, бачанне сітуацыі, але вось, скажу, на гэтай плыні ковидного и постреволюційных подій, конечно же, я смогу это заўважыць. Дякую, вялікі Андрэй. Андрэй Адамович, калі ласка, адкажы, паспрабуй адказаць на пытанне, калі атрымаецца цягам 4,5 хвілін. А можете повторить уласна пытанне? Пытанне такое: як гэты год паўплываў на тваё жыццё, на тваю творчасць, ці ты не адчуваеш, ці Добра, я адчуваеш, ці ёсць у цябе натхненне пісаць, пішаш, ці ты пішаш штосьці ўвогуле ў гэты год? Ну, окей, давайте расскажу. Значит, всем прывітанне. Теперь аккурат так склалася, что я у Швеции, ва ўсім вядомым доме пісьменніка на Візбі, и пачаў пісаць кнігу, рухаюся вельмі хутка. Думаю, что за той месяц, які я тут буду, я яе скончу. Ну, конечно, заўсёды есть пытанне якасці, але думаю, что прынамсі фізічна яна будзе скончана. И у нейкім сэнсе гэта кніга таксама пра падзеі, пра лёс аднаго, ну, скажем так, мастака, у сэнсе, што ён музыка. Я не буду пакуль называць, тому што ён у турме, а кніга не будзе камплементарнай для яго, таму, магчыма, я памяняю пасля там прозвішча імя, каб гэта было крыху не так крыўдна сядзець у турме, яшчэ пра сябе не самыя прыемныя рэчы чытаць. Но
калі я вот потрапіў сюды ў гэты дом пісьменніка, я нарэшце пачаў пісаць, таму што да гэтага я пісаў перад падзеямі іншы раман пра фантастычны, але з пачаткам падзеяў я забросіў, я там удзельнічаў у падзеях, да, але нічога не пісаў. Я напісаў адзін тэкст на замову літоўскага часопіса пра падзеі. Ну, я яго нават не друкаваў па-беларуску, не таму, што там штосьці баяўся, ці там пераследаванне, а просто таму, што, ну, як бы беларусы ўсё гэта ведаюць, як бы это такая, ну, як бы нейкая пустая інфармацыя для іх, да, што, ну, типа, паглядзіце ў акно і ўсё вы даведаеце. І што я хацеў яшчэ сказаць, ці не баюся я адарвацца ад гэтага беларускага кантэксту, я вам так скажу, што я не точно не баюся, я вот хочу ад яго адарвацца. Цяпер я ў Швецыі, але ў прынцыпе я ўжо выехаў з Беларусі і, напэўна, уже 5 месяцаў не жыву ў Беларусі, пераехаў у Кракаў і адпісаўся ад экстрэмісцкіх каналаў, калі гэта яшчэ не было, калі яны яшчэ не былі экстрэмісцкімі супольнасцямі, менавіта таму, што, ну, не ведаю, это атрымлівалася так, што я пераехаў, да, а ўсё адно знаходжуся ў гэтай рэчаіснасці. І, ў прынцыпе, ніякай карысці яны не давалі. Я думаю, што любы, хто, ну, не ведаю, прачытаў кнігу «Кіпцюрак ГПУ» або «Архіпелаг ГУЛАГ», ну, нічога новага з навінаў мы не даведаемся. Усё гэта ўжо было ў беларускай гісторыі і будзе працягвацца. Таму, як бы, часаць сабе гэтыя раны, ну, даволі сумнеўны занятак, калі шчыра. Ну, часам, напэўна, пра гэта трэба помніць, да, і штосьці спрабаваць з гэтым зрабіць, калі ў тебя ёсць такая магчымасць, да, але ўвесь час быць у гэтай атмасферы гэта проста нейкі, ну, кшталт мазахізму, мне здаецца. То бок па магчымасці пазбягайце знаходзіцца ў Беларусі і пазбягайце, значыць, чытаць беларускія навіны. Гэта мае добры эфект. Ужо праз месяц у вас, значыць, пасвятлее твар і будуць, значыць, вырасце вельмі класны доўгі хвост. Ось. Ну, гэта, напэўна, ўсё, што я хацеў сказаць. Ну, бачыш, Андрэй, гэта, напэўна, вот калі сапраўды стаіць задача адарвацца ад рэчаіснасці, каб цябе падпусціла, то тады гэта рэцэпт. А я вось наадварот, мала таго, што ад экстрэмісцкіх не адпісалася, то я яшчэ на прапагандысцкіх падпісалася, адзін, каб падтрымліваць свой ўзровень злосці. Ну, гэта кшталт мазахізму, ну што, схадзіце да лекара. Як бы тут з гэтым трэба весці барацьбу бескампрамісную, а вы як бы ў гэту ўладзіце. Ну, можна, калі гэта як нейкі кшталт мастацтва, я не ведаю, калі, ну, ведаеце, там... Ёсць патрэба, канешне, у мяне прыватна ёсць патрэба гаварыць за тых, хто цяпер вымушаны маўчаць, хто хоча застацца як мага даўжэй у Беларусі. Не, безумоўна, калі у вас ёсць, калі вы з гэтым працуеце, да, калі вы... Канешне, я ж з гэтым працую. Калі гэта як праца, і вы займаецеся, а проста чытаць гэта как проста, ну, як большасць людзей гэта чытае, ну, невядома, на што гэта рабіць. Калі, канешне, калі гэта кшталт працы, або вы збіраеце матэрыял для кнігі, або яшчэ штось, ну, гэта зусім іншыя рэчы, гэта як праца. Ну, часам праца бывае непрыемнай, але... Зразумела. У нас застаецца, прабачце, 15-30 секунд. Я хацела б задаць пытанне, агучыць пытанне. Дзякуй вялікі Андрэю. Я на тое, каб я не ацэньвала, я просто спрабавала як бы развіць вашу думку. У нас есть пытанне, говорят, время лечит, реально ли, что за годы за границей пропадает в сердце боль за происходящее в Беларуси, но я думаю, что насамрэч усе наши аўтары, усе сённяшнія спикеры отказали уже на гэтае пытанне, что не пропадае, что люди пишуць, ну, акрамя Андрэя Адамовіча, які свядома адышоў ад гэтага. Гэта не кепска, гэта не добра, гэта просто таксама стратэгія выжывання, можа быць, гэта стратэгія жыцця, калі вот ёсць прымаецца рашэнне. Тут кожны сам абірае сабе пэўныя ролі і выбудоўвае пад гэта жыццё. Я б тогда удакладніў, што адысці это не вельмі атрымалася, але, ну, я спрабую, да, спрабую. Дзякуй вялікі. Я хацела б зразумець, ці сапраўды у нас скончыўся час, 45 хвілін. Мне казалі, што у нас 45 хвілін толькі. Ці камусьці я могу перадаць далей слова, ці у нас Нет, вы еще можете продолжать потом. Или у нас уже есть следующая панель? 15 минут еще. У вас есть 15 минут, потому что... Слухайте, у нас еще целых 15 хвілін, выдатна. Я тады хацела задаць наступнае пытанне. Вось на сёння мы апынуліся
вот такая вялікая колькасць беларусаў і дзеячаў культуры таксама апынулася за межамі, што, на вашу думку, мы маглі б і як ПН, і як, ну, я маю на ўвазе перадусім як арганізацыі, якія могуць з гэтым працаваць, але мы асабіста, як кожны з нас, што мы маглі б зрабіць, вось, каб не згубіць гэтых агульных сэнсаў, каб не адрывацца адзін ад аднаго, каб вот не згубіць той супольнасці, якую мы так доўга выбудоўвалі ў Беларусі, якая тых гарызантальных сувязяў, і каб захаваць, а можа быць, гэта не трэба. Вось хацела б пачуць вашу думку на гэтую тэму. Мы ўсе па розных краінах сёння, большасць з нас па розных краінах, якія сабраліся сёння на панэлі. Андрей Курэйчык хоча адказаць, калі ласка. Калі ласка, падымайце руку, хто хацеў. Я за то, чтобы действительно мы не теряли какую-то совместную информационную повестку. Как это сделать? Мне кажется, что можно все-таки сделать какой-то совместный телеграм-канал, именно посвященный белорусской культуре за рубежом на данный момент. Ну, не только за рубежом, может быть, и внутри, и за рубежом. Потому что иногда информация о каких-то событиях доходит уже после их проведения в качестве какого-то отчета. Оказывается, что ты где-то рядом был в этот момент и с удовольствием бы взял там поезд и подъехал, а все уже прошло. Вот. И плюс к этому это позволило бы приглашать, ну вот, например, я знаю, там вот скоро назначат премьеру в Хельсинки, а у меня в Хельсинки очень мало знакомых из белорусов, и кто-то, может быть, и хотел бы пойти, а я оповестить даже не могу. Вот. Тут я могу сказаць, Андрей, што гэта ўжо амаль зроблена. Па маёй інфармацыі, будзьма беларусамі, і бацькаўшчына акурат займаюцца такім календаром. Да, вот это было бы самое полезное. Гэта зроблена, гэта залічваем сабе ў актыў. Можа быць, яшчэ ёсць нейкія ідэі? Дзякую. Да, спасибо. Ці з намі яшчэ Дмітрий Строцаў? Не з намі, Дмітрий. З нами. Дмитрий, вас не чуваць. Ёсць Дмітрий, да. Можа быць, Дмітрий мог бы штосьці таксама прапанаваць у якасці такога рэцэпта, адказа, інструкцыі для нас. Толькі гук уключыць. Дмитрий, уключите микрофон. Все. Я говорю, смартфон, он почему-то не отвечал на мои призывы. У меня предложение, которое я уже озвучивал в Брно. Вот все говорят, сколько выходит материалов у кого на разных языках, в разных изданиях. Несмотря на то, что этого всего очень много, нам необходим какой-то общий фонд. Да? То есть необходимо создать библиотеку того, что сейчас происходит. Сейчас мы роскошествуем, да? Мы даже не можем ответить на все обращения, да? Но в какой-то момент, да, мы это не сможем найти. То есть понятно, что если кто-то обращается к автору, он соберется и отправит в какие-то коридоры. Но не всегда исследователю, не всегда человеку, который хочет обратиться к творчеству, имеет смысл напрямую обращаться к автору. Хорошо, когда это есть в библиотеке, понимаете? И это будет нагрузка на авторов меньше. Вот я считаю, что необходимо это создавать. И именно создавать за пределами Беларуси, потому что он будет неуязвим. И сейчас архивы, наши архивы, которые остались дома, они в большой опасности. Если их объявляют экстремистскими материалами, они исчезают. Дякую вялікае. Хтось яшчэ хацеў бы адказаць на гэтае пытанне? Ну, можно и я. Может быть, сёлета быў адменены фестываль. Отключите, калі ласка, мікрафон, Леслі Найф. Да, дзякуй. Вось сёлета быў адменены, напрыклад, фестываль прадмова, былі некаторыя іншыя імпрэзы немагчымыя ў Беларусі. Может быть, мела б сэнс арганізаваць пад гідай ПН-цэнтра або і яшчэ нейкіх арганізацый, так, там, будьмо беларусамі і так далей. Может быть, нейкі літаратурны фестываль, калі мы гаворым пра літаратуру, прабачце, мастакі, так, может быть, з нейкімі дыскусіямі для абмену думкамі, але таксама з чытальнямі, таму што мы выступаем за мяжой, мы выступаем у розных гарадах, але перад беларускай публікай мы практычна не выступаем, то бок гэтага няма, і мы таксама бачым творы сваіх калегаў у фейсбуках, так, але гэта таксама ўсё знікае недзе. Может быть, стаць магчымасць выказацца і
паказаць, што мы зрабілі за гэты час, што нас хвалюе, таксама пагаварыць пра гэта, можа быць, мела б сэнс, я не ведаю, думаю, у такім прыкладнай фармаце, з доступам або на YouTube з трансляцыяй. Можа быць, гэта не мела б так шмат гледачоў, але я не думаю, што гэта было б менш гледачоў, чым, напрыклад, у Менску на нейкім фестывалі, дзе прыходзіць на дыскусію 30 чалавек. Я думаю, што 30 чалавек нас паглядзела. Ну, я думаю, што гэта перадусім было б важна сапраўды і для нас саміх, каб мы вось гэтую сувязь паміж сабой умацоўвалі, як ты кажаш, абменьваліся думкамі, меркаваннямі адносна таго, што адбываецца. Так, як выказвала таксама гэта ў Бурне, на нашай дыскусіі таксама Таня прысутнічала. А яшчэ тут до нас поступила... Прабачце, так, Дима? От администратора поступила информация, что есть библиотека в Лондоне, да? Может, имеет смысл с ними связать, насколько они готовы взять на себя вот какую-то функцию, да, вот это усвоение вот этого актуального потока информационного, литературного искусства. Свяжитесь с нами после конгресса, и я вам дам координаты человека, который занимается этой библиотекой. Але я хочу сказать, наконт Лондона беларусам вельмі цяжка трапіць у Лондон. Ведаеце, атрымаць візу, мне падаецца, часам нереально. Гаворка ж ідзе не про тое, каб ехаць у Лондон учым, а... Каб нехай там ляжыць, і мы гэта ніколі не бачым. Не, про тое, каб бібліятэка збірала корпус тэкстаў. У сённяшняй сітуацыі, я думаю, што рэальна збіраць і трэба збіраць як фізічны корпус тэкстаў, так і адразу рабіць яго аблічбаваным, і каб гэта рабіць агульнадаступным. Тое, што мы пра гэта таксама размаўлялі неяк, што тут варта было прабіць агульнадаступную такую бібліятэку. До нас таксама поступило пытанне анонимное. Не кажется ли вам, что народ проиграл эту тяжбу с властью под гневом страха, тюрьмы и пыток, кредитов и смирился, что и не хочет дальше бороться? Андрей усміхаецца, напэўна, таксама хоча адказаць. Адамович, да. Я просто хотел сказать, что той, кто писал это питание, он великий стилист. Питание гучыць як падрыхтаваная адміністрацыя. Ну, да, але я, відаць, згаджуся з аўтарам гэтага пытання, які прадугледжвае станоўчы адказ. Не, ну як не, ну фактично на Беларуси реакция, народ часово проиграл. Ну, это может быть не Что значит, я Андрей, не разумею, что значит проиграл? Это идет процесс. Про это говорить в таких терминах. Ну, добре, проиграл по выніках першага тайму, да? Проиграл по выніках першага тайму, ну, так скажем. Ну, я, например, не згодна. Я это не разглядаю так само. Дмитрий Скотцев. Ну, як не разглядаете, люди? Вы сидите за межой и кажете, что не, ну вы отбавляете видовочное. Ну. Нет, это не проигрыш. Не спорт показать, хтось выиграл, хтось проиграл. Тут как бы устроенная банда тебе стоит. Что ты скажешь, я проиграл вот, узброенным людям. Поднимешь руку. Не борьба вот некая равноправная. Не, я же не сказал, что она была равноправная, да? Никто такого не сказал. Коли она неравноправная, то нельзя и говорить, выиграл або проиграл. Ну, життя такое, ніхто не дає подрихтуватися, да? От які умови були, от у таких ти грав. Ну, що зробити? Я так само хотела згадзілася з тым, што у нас сёння хутчэй такое зацішша, можа быць, але такое зацішша, я в сэнсе згаджаюся з тым, што не прайграў з гэтай думкай, і думаю, што мы просто як такая партызанская нацыя сышлі ў нейкія формы партызанскай культуры на сёння, як это магчыма было за савецкімі часамі, калі дысідэнцкі рух быў, калі гэта вот былі такія непублічныя. Але я б вельмі баялася тут перспектывы таго, што мы скажам, што нічога ў Беларусі жывога не засталося. Гэта я перакананая, што гэта не так, што просто сапраўды вычышчаецца ўсё з публічнага поля. Людзі, ёсць вялікая доля самацэнзуры, але пры гэтым і застаецца вельмі шмат людзей і вельмі шмат ініцыятывы там застаецца. І ўсё ж такі вот пра гэта трэба ўвесь час памятаць, каб не складалася ўражанне, што нас, канешне, больш чуваць, мы голас, мы больш гучна гаворым, таму што мы знаходзімся ў бяспечных умовах. Але гэта не азначае, што там нічога няма, толькі ад таго, што людзі, можа быць, маўчаць у публічнай сферы. Але я б сказала, што і мы таксама працуем, мы працуем для гэтай Беларусі.
Я не працую для Аўстрыі, напрыклад, знаходзячыся ў Аўстрыі. Ты, Андрей, таксама не працуеш для Швецыі, знаходзячыся ў Швецыі. Может быть, конечно, ты хочаш ад гэтага всяго абстрахавацца. Я, напрыклад, падпісалася яшчэ на большую колькасць тэлеграм-каналаў для того, каб быць у курсе, разумееш? Я не збіраюся як бы рваць гэтую сувязь, і я таксама працую для того, каб мой брат выйшаў з турмы. І для того, каб сітуацыя змянілася, і я хочу сказаць пра тое, што няма стабільнасці, то бок мы можам не бачныя нейкія, як кажа Таня, партызанскія рухі, так? Але тое, што робіць рэжым, ён таксама нестабільны, яго пастаянна трасе, яго калоціць і туды-сюды. Ён робіць далей, ён ідзе далей, то бок ён не можа спыніцца. А гэта значыць, што ён сам баіцца, і ён сам, ну, можа, не баіцца, окей, але ён сам бачыць, што зроблена недастаткова, трэба ісці далей, і не адчувае меры. Прынамсі, той пераслед за іншадумства, які сёння разгортваецца ў публічным полі, найлепш гаворыць пра тое, што рэжым не мае гэтай упэўненасці ў сваёй перамозе, а значыць... Няма стабільнасці. Няма стабільнасці. Майго гледзяшча, вы кажаце тое, што вы, ну, як бы, это ілюзія. Рэжым стабільны. Андрей, подпішыся на тэлеграм-каналы. Коли ласка. Да, это режим падет. Да, я верно. Нет, ты подпишись, я хотел только додать, что я, конечно, да, я пишу для белорусов, хоть я и в Швеции, мои читачи в Беларуси, я не кажу, что треба опускать руки, конечно, треба что-то робить. Это все правда. И будет в Беларуси живое, потому что нават у 37-м годе, и в 41-м, и в 43-м было в Беларуси что-то живое. Да, его было мало, але оно было. Так что, ну, ясно, что теперь ситуация, конечно же, лепше, чем в 37 году. Хотя уже и не шмат засталося, да. Але, ну, конечно, не буде живое, треба щось робити, але, ну, часом треба глядець у правді в очі, що ситуація вельми кепська. Ситуація вельми кепська, я погоджуся. Не треба глядець правді в очі. За 9 месяцев 2021 года беларускі ПН у межах свайго моніторинга зафіксаваў 1032 выпадкі парушэння культурных правоў і правоў чалавека ў дачыненні да дзеячаў культуры, і першае месца з гэтых палітзняволеных сярод больш чым 800 на сёння палітзняволеных у Беларусі дзеячаў культуры уже 61. Вот у нас еще по нашей справаздаче по выниках 9 месяцев было 60, але уже 61. И, конечно, вот менавіта пераслед за іншадумства гэта першае месца займае. Тым не менш, я таксама хацела б скончыць на пазітыўнай нейкай ноце. Мне здаецца, што все мы, калі мы штосьці робім, а мы робім штосьці штодня у кірунку таго, каб Беларусь стала демократичной и вольной, то, что мы не сдаемся, то, что мы працуем на некую мэту, это означает, что мы, конечно, верим в то, что мы можем эту мэту досягнуть. Ну и мне здаецца, что мы реально можем. То, что дзеячы культуры, а я хочу звярнуць увагу, что дзеячы культуры больше, чем журналистов сёння знаходзіцца, сёння палізняволеных, гэта таксама азначае, что дзеячы культуры это такая вельмі магутная сила, что просто люди бяруць на себе гэту адказнасць, адчуваюць, што яны могуць штосьці рабіць дзеля краіны, і спадзяюся, что у нас атрымаецца все незалежна ад таго, дзе мы знаходзімся. Але таксама нормально, наверное, и тое, что не все хочуць, что не все. Есть такая цитата давняя с 10-го года Артура Клина. И он, колись, сказал, что проект политичный в Беларуси весь час проиграе, а проект культурный весь час выиграе. И вот это я бы додал об тым, чи проиграла, чи не. Мне здаецца, что тут параўнанне з 37 годом мы можем казаць, что выиграе культурный проект. А, на жаль, політычны, ну, тому мы про палітыку і кажем. Але не кожны з нас, конечно, павінен быць на барыкадах, і гэта таксама трэба прыняць, і гэта абсолютно, гэта нават больш нармальна, чым тое, што мы сабе абіраем існаванне на барыкадах. Спасибо, огромное спасибо за такую дискуссию, Татьяна, вам за модерацию. Нам очень приятно, что вы все вместе сегодня приняли участие в нашем общем конгрессе. И это еще раз подтверждает его мото. Мы уже больше 12 часов повторяем, что мы одна Беларусь, одна семья. И после этого часа было еще раз приятно убедиться, что в нашей семье так много талантливых людей, что вы рядом с нами. И недалеко, несмотря на то, что разбросаны
по всему миру. Я немножко почитал отзывы в чате. Вам большая благодарность от наших слушателей, участников Конгресса с разных площадок. Прямая благодарность, и многие выражают надежду, что столько талантливых людей, которые разъехались по всему миру, вынуждены были разъехаться, вернуться вместе и вместе встретиться в свободной Беларуси.